Свет веселый, яркий алле, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Упэўніцеся, што агонь пагас. Я стаміўся. Га? Ого, круто! Ты зноў купіў новую палатку? Купіў! Апошняя мадэль. Самая дарагая палатка. І ўсё распрададзена. Прахалода летам, цеплыня зімой. Вау! Та-да! Джонні, што гэта? Называецца гамак. Нацягваеш між дрэваў, кладзейся як у ложак. Дазвольце прадэманструю. Вітаю, Рой! Даўно не бачыліся. Зноў паход? Ага. Надвор'е проста кліча. Хто я такі, каб сядзець дома? Паглядзі, прырода такая цудоўная. Ха-ха-ха, тады прыемна табе адпачыць. Дзякую! Трэба не забыць вечарам праверыць месцы для палатак. Ну, тата, ты нічога не злавіў. Пачакай, на рыбалцы галоўная цярплівасць. Ты ўпэўнены, што там ёсць рыба? Рыбы не падплывуць, калі цябе пачуюць. Га? Тата, паплавок рухаўся! Так, папалася. Цяжкая. По-мойму, вялізная. Ну, давай, рыбка. Пітер, сачы за татам і ўбачыш, як ловяць сапраўдныя рыбакі. Ты гэта ўжо 101 разоў казаў. Роберт, дапаможаш? Трымайся! Давайте! Ты зможаш, тата! Тата, выцягніце яе! Тата? Вау! Огромністая! Ого, пахне смачна! Тата, мне ўжо яе хочацца! Ну, ужо гатова. Каштуйце. Вау! Дзякуй, тата! Ого, шыкоўна! Згодны, смаката. Вядома, бо я злавіў яе. Дзяўчынка была зусім адна. Яна пачула нешта. І тут з'явілася пачвара! Вось тая гэта палярная зорка. Даўным-даўно маракі вызначалі па ёй напрамак. А тую бачыце? Мы пойдзем спаць. Я патушу агонь. Ідзіце, ім спадабалася паездка. Тут усё добра, пагляджу ў іншым баку. Туалет! Туалет! Га? Там агонь! Палатка гарыць!
Что? Джонни! Что? Там пожар! Джонни, просинайся! Га, тата? Я иду! Як добре, що ніхто не потерпів. Гэта я вінаваты. Трэба было лепей праверыць агонь. Заўсёды упэўнівайцеся, што вогнішча цалкам пагасла. Калі дзьме вецер, вогнішча можа распаліцца нават з маленькай іскры. Калі адыходзіце, пераправерце, ці агню ўжо няма. Паліце вадой або пасыпце пяском. Калі агонь пагас, перамяшайце попел і паліце вадой, каб быць пэўнымі, што дакладна не пакінулі агню. І бярыце з сабой вогнетушыцель, ён дапаможа справіцца з пажарам. Абавязкова. Дзякуй, Рой. Але, тата, дзе нам цяпер спаць? У нас. Мы не супраць. Упэўнены? Дзякуй, спадар Роберт! Тут так тесно! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.